Романтыка маладосці, а таксама добрая магчымасць зрабіць свой унёсак у развіццё грамадства і атрымаць годную зарплату. Рух працоўных атрадаў з кожным годам становіцца ўсё больш папулярным сярод моладзі. З 1 чэрвеня па 31 жніўня ў 85 атрадах працавалі больш за 1000 студэнтаў і навучэнцаў устаноў адукацыі горада над Бугам. А гэта амаль палова ўсяго маладзёжнага працоўнага руху в области. На территории Брестской области отработало 265 студенческих отрядов общим количеством 3273 человека. Немалую роль в этом студенческом движении занимают принимающие организации, которые ежегодно у нас принимают на базе своих учреждений, предприятий наши студенческие отряды. Арганізацыі, што прымалі студэнтаў-працаўнікоў на работу, былі адзначаны пазякамі Брэсцкага гарадскога камітэта БРСМ. Сярод іх будаўнічы трэст нумар 8 і унітарнае прадпрыемства «Камунальнік», цяплічны камбінат «Бярэсце» і бярозаўскі мяса-кансервавы камбінат, аддзел адукацыі Пружанскага раёна. А Брэсцкі тэхнічны універсітэт стаў і працоўнай пляцоўкай, і кузняй кадраў, працаўладкаваўшы на розных аб'ектаў амаль 400 сваіх студэнтаў. Студенческая молодежь заинтересована, чтобы заработать свои какие-то деньги, опять же, набраться опыта, применить свои теоретические знания уже на практике, попробовать себя, работать в коллективе, чтобы была возможность проявить свои какие-то личные качества, как руководителя, как лидера в коллективе, ну и точно так же закалить свой характер. Увогуле, сёлета студэнцкія атрады горада працавалі на аб'ектах тысячагоддзя, у аздараўленчых лагерах, на рэстаўрацыі замка ў Косава і нават на рэспубліканскай будоўлі атамнай электрастанцыі ў Астраўцы. Лепшыя атрады, камісары і байцы вызначыліся ў асноўных накірунках руху – педагагічным, сервисным, сельскагаспадарчым і будаўнічым. Студент строительного факультета, и для меня это какой-то получить опыт в своей будущей профессии, ну, также и заработать денег, новые друзья, знакомства. Зараз берасцейскія атрады бяруць удзел у абласным этапе рэспубліканскага конкурса на лепшы студэнцкі атрад. Дарэчы, незалежна ад таго, што трэці працоўны сезон афіцыйна закрыты, працаўладкаванне студэнцкай моладзі вядзецца на працягу года. Для гэтага неабходна звярнуцца з адпаведнай заявай у любы камітэт БРСМ.